А ён не бачыў, як кладуць пакосы, і не маліў, каб жыта прарасло. Ён не тутэйшы і зусім няпросты, і язык крывіць нам усім назло. Нам на зламанне тут яго прыслалі, ён будзе тут калгасам кіраваць. І на зямельцы, што ў нас забралі, мы будзем тут дзянёчкі дажываць. А ў калгасе нам зусім не плацяць, за каласочак садзяць у турму. А я краду, дай Бог мяне не зловяць, я ў кішэньцы іх дамоў нясу. Мяне чакае дома там сямейка, хоць будзе нешта дзіцям згатаваць. Забрала ўсё доля зладзейка, было б куды, пайшоў бы жабраваць. Я там зайшоў у сваю хату і каласкі на стол паклаў. Вось для дзяцей тут будзе свята, скажу ім, зайчык з лесу перадаў. І там за печы выйшаў раптам той старшыня і сумна паглядаў у бок мяне. Ён пакруціў наганамі абразы, з кута ён паскідаў, ляцелі з крыкам дзеці. З закутачка прасіла жонка, каб ён не страляў. А ён мяне за жменю каласочкаў мэнкавы, як ворага даў. Вось прывялі мяне на дапыт, адразу далі моцна ў твар. Для камісара быў там клопат, што я адказны за амбар, як усё амбары пераважыць, як там зярняткі палічыць. Такіх як я не раскулачыць, такіх як я трэба тапіць. Так камісар у судзе адзначыў, калі чыталі мой прысуд у ды старшыню. І я там убачыў, маўляў, маіх ён выслаў на Іркуцк. Як гарымнуў, стрэл-куля ляцела, а я вачэй не зажмураў. Было казённым маё цела, я за казённае не дбаў.